Творчы праект пад назвай «Яны ўзбагацілі культуру Гродзеншчыны» рэалізуе абласная навуковая бібліятэка імя Яўхіма Карскага. Чарговая сустрэча, прысвечаная Віктару Кудлачову «Свет, убачаны сэрцам», сабрала прыхільнікаў дзіцячай творчасці і аматараў паэтычнага слова. Гродзенскага дзіцячага пісьменніка ведаюць многія. Аўтар даўно піша вершаваныя і празаічныя творы для маленькіх. Вынікам літаратурнай дзейнасці стала 20 выданняў, 2 кнігі напісаныя ў суаўтарстве. Вершы для дзяцей выйшлі ў 47 паэтычных зборніках. Больш за 70 вершаў пакладзены на музыку. Гродзень забірае як станоўчых, так і адмоўных герояў для твораў, якія абавязкова выконваюць павучальную ролю. На вершах Кудлачова вырасла не адно пакаленне дзяцей. Аўтара называюць тым чалавекам, які ўзбагаціў літаратуру і культуру нашага краю ў шырокім сэнсе слова. Вершы Віктара Сямёнавіча напоўнены любоўю да прыроды, вучаць маленькіх чытачоў любіць сваіх бацькоў, любіць людзей, шанаваць сяброў і яшчэ заклікаюць і ухваляюць імкненне маленькіх чытачоў здзяйсняць як мага больш спраў. І нездарма усе гэтыя кнігі і усе гэтыя вершы з'яўляюцца і друкуюцца у чытанках, у школьных падручніках, у метадычных дапаможніках, у кніжках-цацках.